Куды знікае Лукашенко? За 3 дні до заканчэння ультыматуму Зеленскага галоўнакамандуючы арміі Беларусі едзе ў камандзіроўку. Калі Беларусь больш актыўна не далучыцца да вайны ва ўкраіне, Расія пагражае абмежаваць фінансавую падтрымку, піша The Wall Street Journal. Чаму ў Беларусі даражае бензін і ці ўратуе беларускае паліва Расею? Усё менш выпускнікоў выбірае беларускую мову на цэнтральным тэставанні. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вамі Дмітрий Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 24 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам прама цяпер, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Лукашенко адпраўляецца ў доўгатэрміновую камандзіроўку за мяжу. Наколькі і куды, невядома. Выглядае, што калі завершыцца ультыматум Владзіміра Зеленскага ў пятніцу, Лукашэнкі не будзе ў краіне. У сацыяльных сетках распаўсюджваецца эўфарыя і канспіралогія, што Лукашенко ледзь не ўцякае з краіны, бо спалохаўся. Я б параіў устрымацца ад гэтай эйфарыі. Па-першае, што тычыцца сустрэчы з Пуціным, дык Лукашенко і раней яе некалькі разоў анансаваў. Тут цяжка ўявіць такую сітуацыю, што вось Зеленскі прыгразіў і Лукашенко пачаў прасіць Пуціна: прыймі мяне хоць дзе, схавай на сваёй тэрыторыі. Выезды Лукашэнкі за мяжу на некалькі дзён ці нават больш тыдня здараюцца перыядычна. Прапагандысты супакоюць, што ўсім зоймецца ўрад. И премьер Турчин абяцае працаваць по 13 гадзін. Кардинальных изменений графика работы точно не будет. Да и второй глава государства, в какой бы точке мира он ни находился, он всегда держит руку на пульсе, что происходит в нашей стране. Звычайна Лукашенко сумяшчае такія паездкі з адпачынкам. Так было раней падчас яго камандзіровак да Пуціна ў Сочы або летась падчас візіты ў М'янму, Аман і Алжир, калі некаторыя каментатары звярталі ўвагу, што Лукашенко цяжка ходзіць і складана дыхае. Неўзабаве ён жывы і здаровы вярнуўся ў Менск. Можа, зноў дзе-небудзь на Валааме там будуць адмольваць грахі некалькі дзён. Канешне, яны будуць весці гаворку пра гэты ультыматум Зеленскага, але тут не трэба думаць, што ўзняў рукі ў гор Лукашенко. Хаця ўжо калі казаць па сутнасці гэтага пытання, то я думаю, што ён дасць задні ход, нешта зробіць з гэтымі рэтрансляторамі. А што тычыцца ягонага адлёту, то тут я б сказаў, як у той казцы пра Карлсона. Ён паляцеў, але абяцаў вярнуцца. Прэс-сакратар Крамля Дмітрий Пяскоў анансаваў хуткую сустрэчу Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Хутка будуць кантакты, мы паведамім, сказаў ён ТАСС. І акурат сёння саліднае амерыканскае выданне The Wall Street Journal піша, што Расія цісне на Лукашэнку, спрабуючы адкрыць новы фронт у вайне супраць Украіны. Былыя і цяперашнія расійскія і еўрапейскія чыноўнікі заявілі выданню, што сёлета Масква пачала кампанію ціску на Беларусь, каб выкарыстаць яе як пляцдарм для пашырэння вайны Расіі ва ўкраіне або для пачатку гібрыдных аперацыяў супраць краін НАТО. Галоўны рычаг уплыву Крамля – гэта эканамічная залежнасць Беларусі. Фінансавая дапамога і субсідыі могуць быць скарочаныя, калі Менск не пойдзе на патрабаванні Масквы. Ключавую ролю ў перамовах адыгрывае нібыта пасол Расіі ў Беларусі Барыс Грызлоў. У Маскве можа у выніку, калі адбудуцца альбо правакацыі, альбо рэальна ўдары з боку Украіны, там менавіта могуць абвесціць новым плане вядзення дзеянняў і ўключэння Беларусі ў вайну, менавіта ў Маскве. Wall Street Journal, спасылаючыся на амерыканскіх і еўрапейскіх службоўцаў, паведамляе, што Масква зацікаўленая выкарыстаць тэрыторыю Беларусі для некалькіх мэтаў, у тым ліку, каб запускаць дроны па ўкраінскіх цэлях, каб стварыць дадатковыя праблемы бяспекі на паўночнай мяжы ўкраіны і каб прымусіць Кіеў размеркаваць вайсковыя рэсурсы далей ад актыўных баявых зонаў на ўсходзе дзяржавы. Уцягванне Беларусі ў вайну не вырашае нейкіх стратэгічных мэтаў Расіі і не вядзе да перамогі ў вайне з Украінай, але патрэбна выключна для выжывання рэжыма Пуціна, які на сённяшні момант знаходзіцца ў даволі сур'ёзным унутраным крызісе, асабліва пасля паспяховых удараў украінскіх дронаў. І, як мы бачым, Лукашенко фактычна пазбаўлены магчымасці нейкага манёўру і нейкага выхаду з гэтай сітуацыі. З аднаго боку ультыматум Зеленскага, з іншага боку, верагодна, даволі жорсткі ультыматум Пуціна. Пачынаючы з 19 чэрвеня прэзідэнт Украіны тройчы публічна абвінаваціў Беларусь у тым, што на яе мяжы з Украінай ёсць абсталяванне, якое расейцы выкарыстоўваюць для карэкцыі атак на Украіну.
На дэмантаж ён даў тыдзень, або Украіна зробіць гэта сама. Ультыматум скончыцца ў пятніцу. Жарсныя спрэчкі наконт ультыматуму Владзіміра Зеленскага трываюць паміж беларусамі ў сацыяльных сетках. Што там беларусы пішуць і чаго чакаюць? Ганна Ермакович. Беларуска піша ў сацыяльных сетках. Жыхары горада Берасця і вобласці. Што вы думаеце пра ультыматум Зеленскага наконт Беларусі? Я зараз не пра палітыку, а пра бяспеку. Жанчына дадае, што цяпер у Берасці адпачываюць яе дзеці. Беларуску пужаюць прагнозы аб тым, што, цытата, на прымежнай тэрыторыі ў цяперашняй рэальнасці знаходзіцца небяспечна. Большасць каментатараў супакойваюць яе. Людзі пішуць, нічога не будзе, няма чаго перажываць. Некаторыя карыстальнікі лічаць, што нервавацца няма сэнсу. Жыву за кіляметр ад мяжы з Польшчай у Берасці. Калі раптам нешта здарыцца, дык мы не зможам гэта змяніць. Сама аўтарка публікацыі таксама падкрэслівае, калі на нас праз 2 дні сапраўды паляцяць дроны, дык асаблівай розніцы няма, дзе знаходзіцца. Але некаторыя не хаваюць эмоцый. Я жыву ў Берасці і мне вельмі страшна, каментуе беларуска. 19 чэрвеня Зеленскі выставіў ультыматум Лукашэнку. Ён запатрабаваў за тыдзень прыбраць Беларусі абсталяванне, якое расейцы выкарыстоўваюць, каб карэктаваць атакі на Украіну. Лукашенко абвясціў пра доўгую камандзіроўку за мяжу, якраз у тыя дні, калі сканчаецца тэрмін ультыматуму, і заклікаў беларусаў не хвалявацца. У нас ёсць усё неабходнае, каб абараніць насельніцтва ад любога агрэсара, заявіў Лукашенко. КДБ спрабуе вярбаваць беларусаў, якія з'ехалі ў эміграцыю праз іхных бацькоў. Як напісала праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт Бай», да бацькоў беларусаў замежжа прыходзяць пагрозамі і патрабуюць кантакты дзяцей, спасылаючыся на тое, што дзеці звязаныя з цэнтрам новых ідэй. Гэта аналітычна-асветніцкі цэнтр, прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем у 25 годзе. Вядома, што пасля атрымання кантакту прадстаўнік КДБ выходзіць на сувязь з чалавекам, які яго цікавіць, і праз пагрозы, ціск ці добразычлівыя прапановы спрабуе ўцягнуць у доўгатэрміновую камунікацыю. Мэта такіх кантактаў – схіліць чалавека да доўгатэрміновай супрацы, атрымаць як мага больш інфармацыі і стварыць сітуацыю, у якой адмовіцца ад кантакту будзе ўжо амаль немагчыма, папярэджваюць праваабаронцы. Дарэчы, супрацоўнікі КДБ праводзілі таксама размовы з былымі палітвязнямі ў адным з невялікіх гарадоў Беларусі. Пра гэта стала вядома праваабарончаму цэнтру «Вясна». У іх цікавіліся сувязямі з тымі, хто знаходзіцца за мяжой, а таксама ці плануюць яны з'язджаць з краіны. У былых палітвязняў прасілі тэлефоны і падключалі іх да нейкай прылады. Сёння ў Беларусі падаражала паліва пакуль на 1 капейку. У гэты час краіна нарошчвае пастаўкі свайго паліва ў Расею. Напрыклад, з 1 па 19 чэрвеня аб'ём біржавых продажаў бензіну, вырабленага на беларускіх НПЗ, у 51 раз пераважае паказнік аналагічнага перыяду мінулага году. Змяншэнне колькасці бензіну на беларускім рынку праз пастаўкі ў Расею можа паўплываць на цэны у Беларусі. Мы это уже, в принципе, наблюдали в Беларуси, когда возник только в феврале первый кризис, да, дефицит бензина на территории Российской Федерации, и начали продавать России в больших объемах. На белорусском рынке внутреннем стало меньше объемов, и, соответственно, это все сразу, скажем так, перешло на плечи белорусского потребителя. Але трэба разумець, што Беларусь і так можа пакрыць толькі 5% патрэбаў Расеі. А ўжо зараз недахоп бензіну ў гэтай краіне значна большы. Аўтамабільнае паліва ў Беларусі сёлета даражэе не першы раз. З лютага цэны выраслі на 8 копеек. Беларускую мову на цэнтралізаваным тэставанні выбірае ўсё менш выпускнікоў школ. Калі 20 гадоў таму яе здавала амаль палова, цяпер толькі кожны 6-ы піша «Наша Ніва». Выданне падлічыла, што амаль палова абітурыентаў выбірала беларускую мову ў канцы 2000-х гадоў, а ўжо ў 2016 годзе пачаўся спад. Тады ён дасягнуў тагачаснага мінімуму. 22% здавалі іспыт на беларускай. Наша Ніва называе гэтыя лічбы паказчыкам паўзучай русіфікацыі. Агульны кірунак адзіны – уніз. У Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі з-за спякоты да 30 градусаў. У выходныя прагназуецца нават вышэй – 34 ў нядзелю і 36 у панядзелак. Вось некалькі простых парадаў, як найлепш паклапаціцца пра сябе, калі вельмі горача. Трэба піць больш вадкасці, чым звычайна. Есці шмат сезоннай садавіны і гародніны. Трымаць цела ў прахалодзе. Не выходзіць на вуліцы ў найгарачэйшы час дня, паміж 10 і 17 гадзінамі. Пазбягаць фізычных нагрузак у найгарачэйшыя гадзіны дня.
Трымаць прахалоду ў памяшканнях, пазбягаць алкаголю, бо ён узмацняе шкодны ўплыў спёкі на арганізм. Дбайце пра сябе. А нам пастаўце, ласка, падабайку і напішыце каментар. Падпішыцеся на наш канал. Гэта былі навіны 24 чэрвеня. У нас толькі праверная інфармацыя і вартая даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.